Табе пара. Гэты голас прыходзіць звычайна ўвечары, калі ты проста села піць гарбату ці глядзіш у тэлефон. Ён кажа: табе пара ўжо нешта вырашаць, пара быць больш актыўнай, пара ўжо вывучыць гэтую мову, знайсці лепшую працу, стаць кімсьці. Здаецца, што гэтая пара, як нябачны паганяты з пугай. Яна прыходзіць і забірае права проста быць тут. Яна прымушае адчуваць, што ты не паспяваеш за сваім уласным жыццём, што твой тэмп нейкі няправільны. Але я гляджу на гэта інакш. Магчыма, табе сапраўды пара. Пара дазволіць сабе не бегчы. Пара заўважыць, як шмат сіл ідзе на тое, каб проста трымацца ў чужым горадзе, чужой краіне. Пара прызнаць, што твая стомленасць мае права на існаванне. Можа, менавіта цяпер пара нічога не мяняць. Часам самае смелае, што можна зрабіць, гэта застацца на сваім баку, нават калі гэты голас кажа адваротнае. Калі табе гэта знаёма, можаш напісаць мне.